Інновацыйнае прадпрымальніцтва Віцебскай вобласці ад малога да вялікага. Пад такім дэвізам у Оршы ладзіўся форум, дзе навукова-тэхнічныя распрацоўкі прадставілі вучоныя і студэнты, а пачынаючыя прадпрымальнікі прэзентавалі свае праекты. Хто дбае, той і мае. Напярэдадні прафесійнага свята Дня работнікаў сельскай гаспадаркі і перапрацоўчай прамысловасці у сельскагаспадарчым прадпрыемстве Мазалава газ Віцебскага раёна ўзнагародзілі лепшых спецыялістаў. Класіка на ўсе часы. Нацыянальны акадэмічны драматычны тэатр імя Якуба Коласа рыхтуе прэм'еру. Сямейную драму «Апошняя» паводле п'есы Максіма Горкага. Такім будзе сённяшні выпуск. Гэта навіны Віцебскай вобласці. У студыі Ольга Шмаргун. Вітаю вас. Дзеля павышэння эфектыўнасці ўзаемадзеяння навукі і вытворчасці, стымулявання развіцця бізнес-ініцыятывы. Пад такім дэвізам у Оршы ладзіўся форум «Інновацыйнае прадпрымальніцтва Віцебскай вобласці ад малога да вялікага». Свае навукова-тэхнічныя і інавацыйныя распрацоўкі прадставілі вучоныя і студэнты навучальных устаноў, а вытворцы і пачынаючыя прадпрымальнікі прэзентавалі свае праекты. Аб сувязі паміж навукай і бізнесам. Інна Кірыенкава. Самыя свежыя ідэі, цікавыя тэмы і праекты абмяркоўвалі на форуме, які уяўляў сабой адну вялікую дыскусійную пляцоўку. Прапановы розныя, асабліва з боку навуковых арганізацый і навучальных устаноў. Усе распрацоўкі заслугоўваюць увагі, ёсць нават унікальныя ў сваім родзе. Аднак працэнты іх укаранення ў вытворчасць даволі невысокі. Вытворцы сёння зацікаўлены ў стварэнні інавацыйнага прадукту, з якім можна будзе канкурыраваць як на ўнутраным, так і знешнім рынках. Наука и прикладная наука должна работать в тесном контакте с бизнесом и прежде всего иногда делать и шаг навстречу, конечно, потому что мы часто ищем и часто даже не знаем, что мы хотим. Хотя иногда бизнес четко знает свою задачу, и тогда он ее может сформулировать. Быць паспяховым значыць быць свядомым і дальнабачным, дасканала валодаць сучаснымі тэхналогіямі. Для пачынаючых прадпрымальнікаў сёння открываются широкие махчимости. Техника стала дешево, да, она стала доступна для гаражных мастерских. Но чтобы работать с ней, надо достаточно серьезные знания компьютерной техники, программ, с помощью которых цифровые станки работают. Поэтому этому надо учиться. Но не использовать это окно возможностей просто было бы глупо. Навукоўцы са свайго боку таксама зацікаўлены ў рэалізацыі ўласных бізнес-ідэй. Таму першым праводзіць даследаванні, задумваюцца пра мэтазгоднасць распрацоўкі і які яна будзе мець эканамічны эфект. У ліку пераможцаў названы праект-фіналіст моладзевага конкурсу Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Машэрава, які прадугледжвае выкарыстанне малюскаў замест мышэй для правядзення вопытаў. Содержание лабораторных животных в сутки примерно одна особь 10 белорусских рублей. Приобретение даже беспородных крыс это порядка 20 рублей. Моллюсков мы собираем в природных водоемах, то есть они бесплатные и они прекрасно размножаются в лабораторных условиях. Вось толькі ці скарыстаюцца гэтым фармацэўтычныя кампаніі, прагназаваць цяжка. З другога боку, для ўкаранення вытворчасць важных і эканамічна эфектыўных праектаў патрэбна і добрая матэрыяльна-тэхнічная база прадпрыемстваў. Неабходна пастаяннае яе абнаўленне, закупка сучаснага абсталявання. І ў гэтым павінна быць зацікаўлена кіраўніцтва, якое займаецца падборам крэатыўных і высококлассных специалистов. Когда вот эта синергия есть, и идет она от самого предпринимателя, от самого директора, пускай даже не частного, государственного предприятия, то, соответственно, подбираются кадры, работа с вузами идет, какие-то разработки берутся, смотрится за молодежью, то есть их обучают, их берут на практику. И предприятие от этого только приобретает, потому что там получается не безразличный сотрудник и специалист, грамотный и нацеленный на конечный результат. Доля інавацыйнай прадукцыі ў прамысловай вытворчасці Віцебскай вобласці не перавышае траціны, і гэтая лічба можа быць значна большай. За інавацыямі будучае. Інна Кірыенкава, Александр Прыстаўка, навіны Орша. Кіраўніцтва Гарадоцкага раёна падпісала двухбаковае пагадненне з гарадскім пасяленнем Дзядзенева Маскоўскай вобласці Расіі. Наладжваць кантакты плануюць у гандлёва-эканамічнай, аграпрамысловай, жыллёва-камунальнай сферах. Ключавым пунктам дзелавога дакумента стала дамоўленасць аб развіцці культурна-турыстычных адносін і ўзаемадзеяння ў сферы моладзевай палітыкі. Это будет все-таки для молодежи какой-то будет шаг в развитии. Эти обмены, пускай туристические, пускай в спортивном направлении, пускай в оздоровительном плане. Я думаю, что это будет полезно для именно нашей молодежи. Мы уже говорили то, что может быть даже на зимние каникулы
если все получится, каких-то вот лучших детей, наша молодежь, мы бы к ним отправили на их вот этот горнолыжный курорт. Они как бы готовы нас принять там, поэтому, может быть, мы начнем уже вот с конца года где-то обмены нашими детьми. Вот этот процесс, когда мы какие-то делаем общие проекты, вот, они, конечно, нас и объединят. Сейчас дружба все-таки понятие такое, которое немножечко утрачено нашими народами. Вот. И, может быть, с вашего городка и нашего Деденева оно начнет опять возвращаться и вставать на круги своя. У рамках праграмы візіту расійская дэлегацыя наведала гарналыжную трасу гарадка, сярэднюю школу нумар 2, дзе азнаёмілася з сучаснай адукацыйна-практычнай базай установы, скаладромам, лінгафонным кабінетам, музеем. Напярэдадні прафесійнага свята Дня работнікаў сельскай гаспадаркі і перапрацоўчай прамысловасці у сельскагаспадарчым прадпрыемстве «Мазалава-газ» Віцебскага раёна ўзнагародзілі лепшых спецыялістаў. У тым, што мазалаўцы не толькі добра працаваць здатныя, а і святкаваць могуць з размахам, упэўніўся наш карэспандэнт Сергей Мисурагін. Нездарма ў народзе кажуць, хто дбае, той і мае. Мазалаўцы ў чарговы раз даказалі, што нават не на самых урадлівых землях можна атрымліваць высокія ўраджаі, але толькі пры адной і вельмі важнай умове – належная арганізацыя працы і строгае выкананне тэхналогій. Для гэтага спатрэбілася 12 гадоў сумеснай работы газавікоў і вяскоўцаў. Я всегда говорил, диктатура технологий. Пришлось расстаться с кадрами, пришлось какие-то решения принять. Но мы с вами делаем то, что должны делать все, если ты хочешь, чтобы у тебя был результат. Гаспадарка віцебскага газавікоў «Мазалава-газ» – лідар сярод сельскагаспадарчых падраздзяленняў аб'яднання «Белпаліва-газ», адна з самых перадавых гаспадарак Віцебскай вобласці. Павучыцца тут ёсць чаму. Створана добрая матэрыяльна-тэхнічная база. На ўзбраенні ў аграрыяў усё самае новае. Але і цыкл сельскагаспадарчых работ ніхто не адмяняў. Кожны год усё пачынаецца з пасяўной, калі надвор'е не дае часу на раскачку. Крыху прамарудзіш і ўвосень панясеш значныя страты. У нас план посевных площадей составлял 970 гектар. То есть все то, что мы планировали посеять, мы посеяли. То есть в самые кратчайшие сроки, плюс успели закрыть флагу, плюс внесли полный комплекс минеральных удобрений, порядком внесли органических удобрений, поэтому вся технология, которая нужна была для сева зерновых и зерновых культур, было все сделано. Проявить кемлівасць і знайсці выйсце са складанай сітуацыі. Мазалаўскім спецыялістам падобныя задачы рашаць не ўпершыню. Не хапае светлавога дня, работу можна весці ўначы. Менавіта так ішла уборачная кампанія, адначасова рыхтавалася глеба пад цяўбу азімых, а хлебная ніва сёлета радзіла. Одно задавальнение было сбирать подобный урожай. Очень много работали, ремонтировали, получается, помогали друг другу. Там, кто мог, свободный был, там помогал, не останавливались, все, работали, без остановок, чтобы вправиться в срок. Мы получили 1,5 раза, увеличили валовый сбор зерна, 59,2 средняя урожайность, и сегодня зерно, по подсчетам нашей экономической службы, будет рентабельно и даст прибыль. Тым не менш, галоўным напрамкам «Мазалава-газ» з'яўляецца жывёлагадоўля. Менавіта яна мае значную долю ў агульным даходзе гаспадаркі. Ухіл робіцца на племянную жывёлу і 100% выпуск молока гатунку экстра. Производство молока увеличилось на 830, реализация на 995 тонн. Так, сорта экстра почти 96, товарность, жирность, это все увеличили. Сегодня выручка в целом от реализации молока занимает 65% и 33% рентабельность реализации молока. На атрыманы вынік працавала шмат людзей: аграномы, жывёлаводы, камбайнеры, аператары зернесушыльных комплексаў, залаты фонд прадпрыемства. Трэба аддаць належнае іх прафесіяналізму. Самадзейныя артысты Віцебскаблгаза падарылі вяскоўцам цудоўны канцэрт. Але да вечара свята, а зранку работа. Мазалаўцам засталося ўбраць некалькі гектараў кукурузных палеткаў, але за гэтым, запэўнілі вяскоўцы, справа не стане. Сергей Мисурагін, Леонид Табола, навіны Віцебск.
Сыры з цвіллю і малочныя прадукты з доўгім тэрмінам захоўвання пад гандлёвай маркай «Віцебскае малако». Такія навінкі хутка з'явяцца ў беларускіх і расійскіх магазинах. Адно з буйнейшых малакаперапрацоўчых прадпрыемстваў в обласці, «Малако город Віцебск», плануе значна павялічыць аб'ёмы вытворчасці і паставіць на лінейку інавацыйныя прадукты. Напярэдадні дня работнікаў сельскай гаспадаркі і перапрацоўчай прамысловасці наша здымачная група даведалася, з якімі поспехамі сустракаюць прафесійнае свята спецыялісты віцебскага малака. Прадпрыемства «Малако» горад Віцебск на працягу апошніх гадоў паспяхова праводзіла мадэрнізацыю вытворчасці, павялічвала магутнасці і выводзіла на рынок новыя віды малочнай прадукцыі. Сёння тут выпускаюць больш за 200 найменняў малочкі, палова ідзе на экспарт у Российскую Федерацию. Основная наша задача – выпуск эффективной продукции и ее продвижение. Достижение производительности труда на одного работающего, позволяющего выплачивать достойную заработную плату. Для гэтага ў прадпрыемства ёсць амаль усё неабходнае, у тым ліку уласная база сыравіны. Гэта два сельскагаспадарчыя філіялы – Вымна і Полудзеткі. У абодвух праведзена мадэрнізацыя, набыта энерганасычаная тэхніка. Те вложения, которые вы сделали, мы сегодня сполна окупаются. Мы на сегодняшний день имеем уже 6 тонн 900 литров молока плюс к уровню 2016 года. Практически 4000 тонн вала зерна плюса получили. Больше 300% получили к уровню прошлого года маслосемян рапса. Сыравінную базу «Малако» плануе пашырыць за кошт стварэння новага малочна-таварнага комплексу на 2500 фуражных кароў у філіяле «Вымна». Толькі з яго прадпрыемства будзе мець 30 тонн малака ў суткі. Магутнасці вытворчасці таксама будуць павялічвацца і амаль у кожным філіяле «Малака». Напрыклад, шумілінскі сырны цэх павялічыць перапрацоўку малака ў 2 разы. Сюды пераедуць лёзнінскія лініі па вытворчасці сыроў Сулугуні, а ў Лёзна з'явіцца новая інавацыйная для Беларусі вытворчасць. Тут будут готовать сыры с белой и блакитной цвиллю. Это совершенно новое оборудование, совершенно особенные условия созревания именно сыров, то есть выращивания именно плесени. Это, конечно, там жесточайшие требования именно к качеству продукта и качеству исходного сырья. Яшчэ адной навінкай віцебскага малака стане малочная прадукцыя з падоўжаным тэрмінам захоўвання. Гэта дазволіць наладзіць пастаўкі ў аддаленыя рэгіёны Расіі і знайсці новых замежных партнёраў. Увогуле, абнаўленне, развіццё і інавацыі будуць галоўнымі мэтамі прадпрыемства. Ідэй і распрацовак у спецыялістаў і новага кіраўніка прадпрыемства шмат. Уважаемые ветераны, уважаемые работники, коллеги, от всей души хочу поздравить с профессиональным праздником. Пожелать сил, пожелать благосостояния, здоровья. Мы благодарим всех за сотрудничество с нами. Мы видим дальнейшую перспективу развития, развитию в инновационной продукции, развитию в диверсификации рынков, в социальном развитии нашего общества и предприятия. Нязменнай застанецца высокая якасць малочных прадуктаў. Менавіта гэта зрабіла гандлёвую марку «Віцебскае малако» народнай. Юлія Локцева, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск. Працягваем выпуск. Класіка на ўсе часы. Нацыянальны акадэмічны драматычны тэатр імя Якуба Коласа рыхтуе прэм'еру. Сямейную драму «Апошнія» паводле п'есы Максіма Горкага. Гэта першая пастаноўка Міхася Краснабаева ў якасці мастацкага кіраўніка Віцебскага тэатра. П'еса рускага драматурга, напісаная ў пачатку 20-го стагоддзя, актуальная і сёння, бо ў ёй уздымаюцца адвечныя праблемы сямейных узаемаадносін, стасункаў бацькоў і дзяцей. Вечные темы батьков и детей, разумеете. Дети задают питание в финале батькам. Кто вы? Что вы робите? Ваши помилки кладутся на нас. Мы хотим ведать, кто вы. И такое, скажут, вселенское питание абсолютное. Оно тычется и семьи, и краины, и свету, можно так сказать. Наогул уже у старейшее поколение питають молодые сённяшние. И оно было завсёды и будет это питание во все часы.
Прэм'ера п'есы «Апошняя» паводле Максіма Горкага запланаваная на 21 лістапада. Адначасова коласаўцы працягваюць рэпетыцыі новага навагодняга спектакля. Сёлета напярэдадні свята дзеці ўбачаць на галоўнай тэатральнай сцэне Віцебска прыгоды Чыпаліна. А адразу пасля Новага года мастацкі кіраўнік коласаўскага тэатра Міхась Краснабаеў пачне работу над легендарнай пастаноўкай «Сымон Музыка». На гэтым наш выпуск завершаны. З 15 па 19 лістапада адбудзецца 30-й міжнародны фестываль сучаснай харэаграфіі. Самае лепшае – генеральны партнёр «Белвест». Далей паведамленне сіноптыкаў, партнёр прагнозу надвор'я газета «Віцбічы». Я ценю свое время, поэтому каждый день начинаю с просмотра главных новостей и событий нашей области. Витбичи, мой верный друг, всегда со мной. Будем вместе. У бліжэйшыя суткі па вобласці будзе воблачна з праясненнямі. Ноччу ў асобных раёнах кароткачасовыя ападкі, дождж, мокры снег. Днём пераважна без ападкаў. Ноччу і раніцай месцамі туман, слабы галалёд. Вецер паўднёва-заходні 5-10 метраў у секунду. Тэмпература паветра ноччу -3 +2. Днём ад 0 до 5 градусаў цяпла. У Віцебску без істотных ападкаў, уначы 0-2, днём +1-3.